Вітаю, шановныя! Вы на канале, які прысвечаны ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вамі Віталь Чарвінскі. Мінулым разам героем нашай лекцыі размовы быў найвялікшы гетман літоўскі Канстанцін Іванавіч Астрожскі. Вы не забыліся пра колькасць пераможных бітваў і баёў, у якіх удзельнічаў гэты выбітны ваеначальнік? Правільна, 63! Але сярод гэтай унушальнай колькасці бітваў і баёвых сутычак вылучаецца адна, найбольш вядомая і рэзанансная – Аршанская бітва. І гэта галоўная тэма нашай сённяшняй размовы. Паехалі! Бітва пад Оршай адбылася 8 верасня 1514 года. Гэты дзень стаў адной з галоўных дат нашай айчыннай вайсковай славы. Зараз вакол Аршанскай бітвы шмат спекуляцый, маніпуляцый. Нехта хацеў бы наогул забыцца на тую бітву як страшны сон, або паставіць яе ў шэраг нязначных баявых сутычак, якіх у гісторыі былі тысячы. Не атрымаецца. Але мы не маем і патрэбу ў славе, якая пабудавана выключна на міфах і казках, у чым нас некаторыя апаненты спрабуюць абвінаваціць. Калі нават адкінуць усе перабольшванні, якія тычацца гэтай падзеі, Аршанская бітва ўсё роўна застаецца вялікай. Дарэчы, сучаснікі тых часоў яе так і называлі – Вялікая бітва. Эпахальная яна стала і для нашай гісторыі. Так, Аршанская бітва – гэта гістарычны наратыў беларускага народа, ну, як і польскага, і літоўскага, і украінскага народу. Калі б у той бітве перамаглі маскоўскія войскі, то яна стала б гістарычным наратывам расіян. І сёння ў Расійскай Федэрацыі святкавалі бы яшчэ адзін дзень вайсковай славы. Але ж яны прайгралі. Пачнем з тэста апытанкі для эрудытаў, якія імкнуцца стаць свядомымі беларусамі. Увага! Вядомы факт, што падчас бітвы пад Оршай ваярамі Канстанціна Астрожскага быў захоплены даволі вялікі палон. Ну, сёння пра гэта яшчэ ўспомнім. Дык вось, самымі важнымі трафеямі тут сталі маскоўскія ваяводы, сярод якіх галоўныя ваеначальнікі маскоўскага войска Іван Чаляднін і Міхаіл Булгакаў-Голіца. Апошні, дарэчы, паходзіў з роду князяў Гедымінавічаў, а гэта значыць каранямі быў з нашай зямлі. Пытанне. Які лёс напаткаў маскоўскага ваяводу Міхаіла Булгакова-Голіцу пасля захопу яго ў літоўскі палон? А. Перайшоў на бок ВКЛ. Б. Памёр у палоне. С. Вызвалены з палону без выкупа. Д. Выкуплены за 1000 рублёў. Правільны адказ даведаецеся, як заўсёды, напрыканцы гэтай лекцыі размовы. Працягваем. Якія ж падзеі папярэднічалі Аршанскай бітве і што стала прычынай развязвання той вайны, падчас якой гэта бітва адбылася? Разбіраемся. У апошнія гады 15-га стагоддзя Вялікае княства Літоўскае апынулася перад абліччам надзвычай грознага праціўніка ў асобе маскоўскага князя Івана III Васілевіча. Таго самага, што вызваліў сваю краіну ад татара-мангольскага прыгнёту. Маладзец! Але ж выступіў у якасці захопніка суседніх тэрыторый. Зброяй захапіў і падначаліў Яраслаўль, Новгарад, Цвер і іншыя землі, якія, шчыра кажучы, зусім не жадалі такой шчыльнай інтэграцыі з агрэсіўным суседам. Тая самая Наўгародская рэспубліка на той момант больш схілялася да збліжэння з ВКЛ на правах аўтаноміі, захавання палітычных праў Новгарада. Не паспелі. Апошняя вайна Вялікага княства Маскоўскага з Наўгародскай рэспублікай завершылася падзеннем Новгарада і канчатковым далучэннем яго да Масквы. Частка наўгародскіх баярскіх сем'яў была сілаю вывезена ў глыб Масковіі, а сімвал незалежнасці Новгарада, звон наўгародскага веча, перавезены ў Масквы. Так бясслаўна скончылася гісторыя некалі асобнай дзяржавы – Вялікага Новгарада. Пасля гэтага позірк збіральніка зямлі рускай звярнуўся на іншага суседа – на ВКЛ. А дакладней, на ўсходнія землі Вялікага княства Літоўскага, рускага і жамойцкага, якое ў гэты самы час супрацьстаяла на сваіх паўднёвых межах з пусташальным набегам крымскіх татар, якія на той момант былі яшчэ і хаўруснікамі Масквы. Вельмі зручны час для нападзення.
Вось так да нас прыйшло чарговае ў нашай гісторыі ваеннае ліхалецце. Галоўнай прычынай якога было імкненне маскоўскай дзяржавы пашырыць свае межы на захад пад лозунгамі збірання зямлі рускай. Першая пагранічная вайна. Другая. Іван III памірае, але справу распачатую ім працягвае яго сын Васілій III. Трэцяя пагранічная вайна. Гісторыкі лічаць, што зачэпкай для пачатку наступнай, чацвёртай пагранічнай вайны сталі дзве падзеі. Першае – заключэнне ў ВКЛ пад стражу вялікай княгіні Алены, удавы караля польскага вялікага князя літоўскага Александра Ягелончыка, які памёр у год нашай перамогі над татарамі пад Клецкам. А тая Алена была роднай сястрой маскоўскага правадара Васіля III. Там цьмяная гісторыя. Дарэчы, скончылася падазронай смерцю беднай жанчыны ў Браславе. Але памрэ яна пазней, а вось меркаванай помстай за пакрыўджаную сястру стане якраз развязванне паўнамаштабнай вайны. Другой нагодай для зачэпкі, каб развязаць ваенныя дзеянні, стала атрыманне Масквой звестак пра падбухторванне ўладамі ВКЛ крымскіх татар, каб тыя нападалі на паўднёвыя рубяжы маскоўскай дзяржавы. Так-так, тых самых татар, якіх яшчэ нядаўна сама Масква падбухторвала нападаць на землю ВКЛ. Але пасля буйнога паражэння ад Канстанціна Астрожскага пад Вішняўцом крымскія татары змянілі свае прыярытэты. Во які закручаны сюжэт. Як бы там ні было, напрыканцы восені 1512 года з пачаткам саннага шляху, калі дарогі падмерзлі, маскоўскае войска з вялікай колькасцю артылерыі рушыла на Смаленск. Чацвёртая пагранічная маскоўска-літоўская вайна пачалася. Гэта вайна стала самай працяглай, 10-гадовай. Расійскія гісторыкі апошнім часам сталі называць яе Смаленскай, таму што быў захоплены непрыступны дагэтуль Смаленск. Менавіта падчас гэтай вайны і адбудзецца тая самая бітва пад Оршай. Разглядзім падзеі, якія адбыліся напярэдадні Аршанскай бітвы. Першы і другі паходы маскоўскіх войскаў на Смаленск скончыліся няўдачамі. Масква пачала назапашваць сілы для трэцяй спробы. Нельга сказаць, што ўлады ВКЛ увесь гэты час спалі ў шапку і спадзяваліся толькі на трываласць сваіх гарнізонаў, якія абаранялі гарады. Не. Узмацняліся гарнізоны памежных замкаў. У пачатку 1514 года ў Смаленск Харунжы Міхаіл Бася з атрадам літоўскіх татар прывёз 100 гакаўніц і 500 ядраў да іх, а таксама порох. У лютым 1514 года Сойм Вялікага княства Літоўскага, які засядаў у Вільні, ухваліў збор спецыяльных падаткаў на абарончыя мэты. За пэўную частку атрыманых грошай ліцвіны вырашылі завербаваць дадатковы кантынгент наёмнікаў. Сярод якіх пераважалі палякі, але былі і сербы, і венгры, і чэхі, і маравы, і свае мясцовыя. Прычына ў тым, што сіламі толькі паспалітага рушэння спыніць маскоўскія войскі было немагчыма. Мабілізацыйна не выцягвалі, не хапала чалавечых рэсурсаў. Ды, напэўна, ўжо і стамілася беларуска-літоўская шляхта ад бесперапынных ваенных дзеянняў, то супраць татараў, то супраць маскоўцаў. Аднаму Богу вядома, колькі магілаў нашых ваяроў засталося пасля тых сутыкненняў. Напэўна, таму і збор паспалітага рушэння, якому было загадана збірацца ў раёне Менска, які якраз знаходзіўся на Смаленскай дарозе, ішоў не так хутка, як хацелася. 22 ліпеня 1514 года. У Менску нарэшце завяршаецца збор войска. Усё ж планавалі гэта зрабіць на месяц раней. Праўдападобна, што гуртаванне харугаў паспалітага рушэння адбывалася ў раёне Траецкай гары. Цяпер у цэнтры таго месца узвышаецца нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Вось як ён выглядаў у сярэдзіне 20-га стагоддзя. На гэтым даволі шырокім па прасторы ўзвышшы на пачатку 16-га стагоддзя размяшчаліся драўляныя пабудовы Траецкага касцёла, заснаванага яшчэ Ягайлам, Свята-Ўзнясенскай царквы ў складзе аднайменнага манастыра, стаялі там і іншыя праваслаўныя храмы.
Існуе прыгожая версія, што гетман Канстанцін Іванавіч Астрожскі перад выхадам свайго войска пад Барысаў, дзе павінен быў адбыцца апошні перад паходам агляд войска, да якога далучаліся польскія іншыя наёмнікі, а таксама добраахвотнікі. Дык вось, наш вялікі гетман мог паўдзельнічаць у малебні у адным з праваслаўных храмаў, якія месціліся на Траецкай гары. А ваяры беларуска-літоўскіх харугваў, кожны ў залежнасці ад сваёй канфесіі, памаліліся ў царквах ды касцёлах, каб Бог дапамог ім у святой справе абароны сваёй зямлі ад ворага. Напэўна, пра тое самае прасілі Аллаха і нашы татарскія воіны. Тым больш адносна недалёка ад Траецкай гары ў Менску, калі глядзець на паўднёвы захад, ужо даволі працяглы час жылі прадстаўнікі татарскага народу. Зраблю невялікае адступленне. Зараз гэта Траецкая гара, дзе ў 1514 годзе адбываўся збор войска, забудавана, але месца для манументальнага велічнага коннага помніка Канстанціну Астрожскаму і ваярам ягонага войска нашым прапрапрапрапрадзедам знайсці яшчэ можна. Тым больш на гэтым узвышшы знаходзіцца два знакавых будынкі для сучаснай беларускай арміі. Галоўны корпус Міністэрства абароны і Суворовскае ваеннае вучылішча. Вельмі сімвалічна. Веру, што так і будзе. А таленавітых беларускіх скульптараў, якія могуць стварыць сапраўдны помнік-шэдэўр, у нас хапае. Вяртаемся ў лета 1514 года. Пад Смаленск. Трэцюю аблогу смаленскі гарнізон не вытрымаў. 30 ліпеня горад адкрыў сваю браму праціўніку. Прычынаў тут некалькі. Кажуць пра надзвычай моцныя артылерыйскія абстрэлы па гарадскіх мурах. Было такое. Але галоўная прычына – гэта здрада некаторых абаронцаў замка, да якой прывяла падрыўная дзейнасць прыхільнікаў Міхаіла Глінскага. Так, таго самага трыумфатара Клецкай бітвы, які з-за асабістай крыўды і дзеля помсты перайшоў на бок маскоўскага князя. Узяцце Смаленска стала вялікай перамогай маскоўскай дзяржавы. Несумненна, гэта адна з найважнейшых гістарычных дат для расійскай гісторыі. Ну, з чым мы іх і віншуем. Ну, а для нас крыўдна тое, што наша войска, сабранае спачатку ў Менску, а потым у лагеры пад Барысавым, ужо было гатова рушыць на дапамогу Смаленску, які дагэтуль на працягу 2 месяцаў можна трымаў абарону. Але тут грымнула вестка, што Смаленск скарыўся ворагу. Жнівень 1514 года. Трэцяя ваенная кампанія Москвы ў самым разгары. Цяпер праз так званую Смаленскую браму, тэрыторыю паміж Дзвіною і Дняпром, маскоўцы могуць наносіць удары па Віцебску, Полацку, Вільні, у самае сэрца Вялікага княства Літоўскага. У жніўні праціўнік амаль без супраціву захоплівае Мсціслаў, Крычаў, Дуброўну. Тым самым зроблены вялікі пралом у абарончай сістэме ВКЛ. Шлях у глыб Вялікага княства Літоўскага адкрыты. Але маскоўскі князь прыпыняе наступленне. Безумоўна ведае, што праціўнік збірае сілы, каб адбіць Смаленск, але ўпэўнены ў сябе. Некалькі вялікіх атрадаў высланы ў напрамку Бярэзіны. Галоўныя сілы знаходзяцца ў раёне паміж Друцкам і Оршай. Шмат маскоўскіх атрадаў, так званых загонаў, на адлегласці дзясяткаў кіламетраў беспакарана рабуюць і пустошаць безабаронныя мясцовыя паселішчы. Ну, усё па тагачасных правілах, на правах пераможцаў. У гэты самы час Васіль III моцна крыўдзіць Міхаіла Глінскага, якому абяцаў аддаць у кіраванне Смаленск, але падмануў. Ну што тут скажаш, выкарыстаў і кінуў. Смаленск быў аддадзены братам Шуйскім. Такой знявагі Глінскі прабачыць не змог. Жадаючы адпомсціць, ён вырашае вярнуцца на бок сваіх былых суайчыннікаў. Звяртаецца да Жгімонта Старога, і вось тут увага. Глінскі паспявае перадаць каштоўныя дадзеныя аб планах, складзе і дыслакацыі маскоўскага войска, пасля чаго яго пераймаюць, арыштоўваюць і вязуць у Маскву. Хто хоча даведацца пра далейшы лёс Міхаіла Глінскага, паглядзіце маю лекцыю-размову, прысвечаную гэтай асобе. Ад сябе дабаўлю, што заслуга Глінскага ў перамозе нашага войска пад Оршай таксама ёсць. Напэўна, абапіраючыся на атрыманыя ад Глінскага звесткі, пра войска праціўніка Канстанцін Астрожскі і распланаваў ход будучай пераможнай бітвы.
Якая інфармацыя захавалася пра тагачаснае маскоўскае войска, якое летам 1514 года дзейнічала на беларускіх землях? Праціўнік прадстаўляў сабой коннае войска баярска-дваранскага апалчэння, дзе галоўную частку складала кавалерыя татарскага тыпу, конныя лучнікі ў лёгкіх даспехах. Трэба адзначыць, што злучэнні былі буйнымі, але мелі высокую мабільнасць. Лёгкія конныя раці маглі аператыўна перакідвацца з аднаго ўчастка фронта на іншы. Арганізацыйна перад бітвай войска дзялілася на 5 вялізных частак, якія называліся палкамі: перадавы, вялікі, правыя рукі, левыя рукі, старажавы. Адразу заўважу, што тагачаснае слова «полк» не павінна ў вас асацыявацца з колькасным вымярэннем сучаснага палка. Там зусім іншыя лічбы і, адпаведна, арганізацыйна-штатныя структуры. Адмысловых шыхтаванняў для маскоўскай конніцы не існавала. Пры атацы звычайна рушылі лавай, не дапускаючы значных разрываў, імкнуліся зайсці за флангі праціўніка. Сустракаюцца звесткі і пра наяўнасць у маскоўскім войску наймітаў з Лівоніі, якіх паспеў наняць Міхаіл Глінскі, але агульнай карціны яны не змянялі. Галоўнае ўзбраенне: лук, стрэлы, сякера, кістень, булава, буздыган, рагаціна, меч, шабля. Абарончыя даспехі залежалі ад ступені заможнасці баярына. Кальчугі рознага тыпу, бехцеры, зерцалы, на кафтане або кальчузе рамянямі прымацоўваліся 4 пластіны, якія ахоўвалі грудзі, спіну і бакі воіна. Цехіляі, падбітыя ватай палатняныя кафтаны, тарчы, калканы, круглыя шчыты, стальныя конусныя шлемы, місюркі, разнавіднасць шлема. Наша войска, у адрозненні ад праціўніка, было прадстаўлена 3 родамі войскаў: кавалерыі, пяхотай і артылерыі. Пераважную частку складалі конныя харугвы паспалітага рушэння, цяжка ўзброеныя капейшчыкі, гусары, рацы, стральцы, але і працэнт пяхоты, драбаў, быў даволі значным – да 20% ад агульнай колькасці войска. Адзначу наяўнасць сапёрнага падраздзялення, якое спецыялізавалася на навядзенні мастоў і пераправаў. Наёмная кавалерыя і пяхота былі арганізаваныя ў роты на чале з ротмістрамі. Мелі высокі ўзровень баявой падрыхтоўкі. У паспалітым рушэнні пераважалі харугвы, якія фарміраваліся па тэрытарыяльным прынцыпе і прадстаўлялі асобныя землі, што ўваходзілі ў склад ВКЛ. Былі таксама харугвы, якія выставілі заможныя магнаты і князі. Адзначу, што ліцвінскае коннае войска было лягчэй узброеным у параўнанні з палякамі, але і больш манеўраным на полі бою. Моцную сілу ўяўлялі пяхотныя падраздзяленні, якія складаліся з жаўнераў рознага тыпу ўзбраення. 80% стралкі ўзброеныя ручніцамі, аркебузамі. Астатнія дзяліліся на капійнікаў і павезнікаў. Узбраенне было разнастайным, але звычайным для таго часу. Лукі, дзіды, мячы, рагаціны, сякеры, цісакі, корды, канчары, булавы, чаканы, кістені, перначы, кляўцы, суліцы, алебарды, партазаны, гізармы, шаблі. Сярод засцерагальнага ўзбраення, побач з так званымі максіміліянаўскімі даспехамі, надзейнымі, але складанымі і дарагімі, былі пласцінкавыя, пласцінавыя, кальчужныя і неметалічныя, па ўзору маскоўскіх цігіляяў. Шчыты розных мадыфікацый, баявыя нагалоўі, капаліны, шышакі, салады, прылбіцы, бацынеты. Галоўную агнявую моц складала ручная агняпальная зброя і артылерыя. Каля 2000 ручніц або аркебузаў і не менш за 14 гарматаў тыпу фельшланг або серпантына з доўгай рулей і ўзмоцненай дульнай часткай. Магчыма, былі і гарматы іншых мадыфікацый. Мацаваліся гарматы на лафетах з коламі, што дазваляла эфектыўна выкарыстоўваць гэту зброю ў палявым баі. Фармальна усім маскоўскім войскам камандаваў баярын ваявода Іван Чаляднін, але значная частка сілаў падпарадковалася іншаму баярыну, ваяводзе Міхаілу Булгакову-Голіцы, які, мякка кажучы, не гарэў жаданнем падначальвацца свайму калегі. Камандзірамі ніжэйшага звяна ў маскоўскім войску былі іншыя шматлікія ваяводы і князі, якія ўзначальвалі паасобныя атрады. Прызначаліся яны паводле іх паходжання і заслуг перад маскоўскім князем і не заўсёды за ваенныя заслугі. Больш за тое, у палку атрадзе магло быць і некалькі ваяводаў, адзін з якіх лічыўся галоўным. Галоўнакамандуючым літоўска-польскім войскам быў найвышэйшы гетман ВКЛ Канстанцін Іванавіч Астрожскі. Польскім кантынгентам, найперш цяжкай конніцай, кіраваў надворны гетман Януш Свярчоўскі.
Ліцвінамі камандаваў ваявода кіеўскі намеснік мазырскі і гарадзенскі падчас літоўскі Юрый Радзівіл. Сярод камандзіраў, якія камандавалі атрадамі, дзе пераважную большасць воінаў складалі продкі беларусаў, былі слуцкі князь Юрый Алелькавіч і ваявода віцебскі Іван Сапега. Цяпер пра колькасць войскаў, нашых і праціўніка, якія ўдзельнічалі ў аршанскай бітве. Можна было падмежавацца адным слайдам сухімі лічбамі і рушыць хутенька на поле бою па Оршу, там нас чакае шмат захапляльна, але мушу ўсё ж спыніцца, таму што не ўсё так проста. Дыяпазон лічбаў неверагодна вялікі. Спрэчкі на працягу апошняга дзесяцігоддзя узняліся да найвышэйшага градусу і, не сціхаючы, вядуцца на старонках перыядычнага друку кніг навукова-практычных канферэнцыях. Трэба ўсё ж разабрацца. Што ўяўлялі сабой сілы бакоў, якія хутка сыдуцца ў сечы пад Оршай? Гэта пытанне на працягу некалькіх стагоддзяў амаль не выклікала сумненняў, у тым ліку і ў галоўных стваральнікаў расійскай гістараграфіі. 30 тысяч у ВКЛ, 80 тысяч у Москвы. Гэтыя лічбы былі агучаны канцылярыяй караля польскага вялікага князя літоўскага Жахімонта Старога, які знаходзіўся ў час аршанскай бітвы ў сваёй стаўцы пад Барысавым. Пазней гэтыя лічбы замацаваліся ў энцыклапедычных выданнях і ваенных хрэстаматыях розных краін. Паводле польскага храніста, першага гістарыёграфа вялікага княства літоўскага Мацея Страйкоўскага, сабранае пад Барысавым войска складалася з апалчэння ВКЛ, польскай конніцы, 3000 наёмных пяхотнікаў драбаў і атрадаў добраахвотнікаў. Жагімон Стары пад Оршу не пайшоў, а застаўся ў лагеры, пакінуўшы пры сабе ў якасці аховы і рэзерва каля 4000 наёмнікаў. Такім чынам, пад камандаваннем Канстанціна Астрожскага, які рушыў з войскам на сустрэчу з маскавітамі, заставалася каля 31 тысячы ваяроў. 30 тысяч супраць 80 тысяч. Мяркую, што менавіта з-за гэтых лічбаў Канстанціна Астрожскага сучаснікі потым назавуць другім Ганібалам. Нагадаю, што адной з самых вядомых перамог знакамітага карфагенскага палкаводца Ганібала Баркі была пераможная бітва пры Каннах, якая адбылася ў далёкім 2016 годзе да нашай эры. Там сілы бакоў складалі 50 тысяч карфагенцаў супраць 87 тысяч рымскага войска. І, нягледзячы на такую дыспрапорцыю сіл, карфаген перамог. Гэта быў, напэўна, самы вядомы ў ваеннай гісторыі прыклад перамогі над праціўнікам, які быў значна мацней колькасна. Зноў вяртаемся да падліку ваяроў, якія мусілі ўдзельнічаць у аршанскай бітве. Ведаеце, з пункту гледжання нашага нацыянальнага наратыву тут усё апраўдана. Як кажуць, чым мацней варожая армія, якую ўдалося перамагчы, тым ярчэй будуць зяць лаўры пераможцы. Тым больш гісторыкам тут нічога не трэба было дадумываць, а проста ўзяць лічбы, якія былі зафіксаваныя непасрэдна пасля бітвы, і агучыць іх у сваіх працах. Цяпер прадстаўлю іншую версію, якая мне бачыцца ўсё ж найбольш рэальнай. Улічваючы шэраг нестыковак, якія выплываюць пры больш дэталёвым разглядзе тых падзей. Гэта і перасечаная, абмежаваная ярамі і рэкамі мясцовасць пад Оршай, дзе праблематычна было не толькі змясціцца такой колькасці конных ваяроў, але яшчэ і здзяйсняць там адмысловыя манеўры. Гэта і сярэдні колькасны склад войска ВКЛ, якое ўдзельнічала ў вядомых нам бітвах таго самага перыяду – Вядроша, Клецк, Вішнявец – і не превышала 5, 6, ну максимум 10 тысяч чалавек. Гэта і некаторыя тагачасныя крыніцы, як, напрыклад, паведамленне агента Тэўтонскага ордэна пра становішча на Маскоўска-Літоўскім фронте. Там ёсць канкрэтныя лічбы па складу войска ВКЛ. 12 тысяч супраць 25 тысяч. 12-13 тысяч, менавіта да такой колькасці нашага войска схіляецца сучасны беларускі гісторык Алесь Казаков, які шчыльна займаецца тэмай аршанскай бітвы. У крыніцах пры вывучэнні бітвы сустракаюцца і адпаведныя лічбы. Так, паводле польскага ваеннага тэарэтыка 16-го стагоддзя Станіслава Сарніцкага у жніўні 1514 года пад камандаваннем Канстанціна Астрожскага было 17 тысяч ваяроў, 2 тысячы добраўзброеных палякаў, 12 тысяч літвы, 3 тысячы пяхотных. Ёсць у Сарніцкага і звесткі пра той самы 4-тысячны атрад, складзены з наёмнікаў, з якіх 1600 палякаў, які перад выправай галоўнага войска застаўся з каралём і вялікім князем Жагімонтам Старым у лагеры пад Барысавым. Такім чынам,
у накірунак Орша магло рушыць да 13 тысяч вайроў. Акрамя конніцы ў войску былі буйныя падраздзяленні пяхоты драбаў і артылерыя. Тым часам пад Оршай ужо канцэнтраваліся сілы праціўніка, якія колькасна пераважалі нас у 2-2,5 разы. Маскоўскае войска было конным. Сёмае верасня 1514 года. Буйное маскоўскае войска размяркоўваецца на полі, рыхтуючыся да вырашальнай бітвы. Вось мы падышлі яшчэ да аднаго дыскусійнага пытання. Месца бітвы. Дзе яно было? Дакладна, што было яно паміж Оршай і Дубровнай. А вось пра канкрэтную лакалізацыю вядуцца спрэчкі. Ну, як жа без гэтага? Літні дзясятак варыянтаў схемы аршанскай бітвы збольшага зроблены ў кабінетных умовах. Без прывязкі планаў да тапаграфічнай асаблівасці мясцовасці. Там розніца не толькі ў каардынатах, меркаваных месцах пераправы войска Астрожскага, але нават розныя восі размяшчэння варагуючых бакоў. Цікавая гіпотэза, на якой настойвае аршанскі краязнаўца Юры Коптік, які не толькі па дакументах, але і сваімі нагамі прайшоў тыя мясціны ўздоўж упоперак. Дарэчы, яго вывады супалі з апублікаваным у 1878 годзе планам бітвы, распрацаваным расійскім гісторыкам князем Мікалаем Галіцыным. 12 кіламетраў ад Оршы на правым беразе ракі Крапіўна. Там вялікае роўнае поле больш-менш прыдатнае для сярэднявечнай буйной коннай бітвы. Але зноў жа, гэта толькі гіпотэза. Каб паставіць тлустую кропку, у гэтым пытанні трэба арганізаваць навуковыя даследаванні на сур'ёзным дзяржаўным узроўні, прызначыць камісію, выдзеліць нармальныя сродкі, арганізаваць дапамогу мясцовых уладаў. І наперад. Веру, што калісьці так і будзе. Вось так тыя мясціны, дзе адбывалася бітва, выглядаюць з вышыні птушынага палёта ў наш час. У дадзенай лекцыі вырашыў не прывязвацца да якой адной схемы, ну, да кожнай з іх без выключэння маю свае прэтэнзіі. Пакажу максімальна спрошчаны варыянт хода бітвы без прывязкі да мясцовасці і бакоў свету. Але гэта крышку пазней. А цяпер вяртаемся ў канец жніўня 1514 года. Ход баявых дзеянняў. Астрожскі ведае планы праціўніка і месца яго дыслакацыі. Дзякуй Глінскаму, а таксама тое, што колькасна маскоўцы пераўзыходзяць яго войска. Гетман мае свой план і дзейнічае рашуча. Наперадзе авангард. 27 жніўня частка нашых сіл перапраўляецца праз Бярэзіну. На левым беразе ракі знішчаецца старажавы атрад маскоўцаў, 1300 коннікаў. На наступны дзень, 28 жніўня, новая сутычка. І зноў на пераправе. Гэтым разам праз раку Бобр. І зноў атрад праціўніка разбіты. Тут ужо знішчано 2000 маскавітаў. 30 жніўня з лагера пад Барысавым пасля апошняга асмотра пачынае паход галоўная частка нашага войска. Тым часам перадавыя атрады працягваюць весці паспяховыя баі з праціўнікам. 1 верасня дайшлі да ракі Друдзь. Зноў бой і зноў перамога. Гэтым разам адзначылася харугва віцебскага ваяводы Івана Сапегі. Як напісалі пра вынік гэтага боя храністы, рота літоўская тры палкі маскоўскія паразіла. Захапілі добры палон. Некалькі высокапастаўленых палонных адпраўлены ў барысаўскі лагер на прафілактычную бяседу да жагімонта старога. Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо. Мама. Іван Чаляднін, верагодна, не чакаў такога. Ён адыходзіць ад Друцка да наваколля Оршы, дзе невялікі мясцовы гарнізон падрыхтаваўся да абароны драўлянага аршанскага замка. Чаляднину зараз не да аршанскіх абаронцаў. Ён перапраўляе свае сілы праз Дняпро і высылае ганцоў у падначаленыя войскі, якія дагэтуль займаліся рабаваннем навакольных земляў. Загадвае неадкладна збірацца ў вызначаным месцы. А месца зручнае. Можна паўтарыць трыумф, які ў 1500 годзе адбыўся на Вядрошы. Тады корпус Астрожскага таксама быў вымушаны перад бітвай фарсіраваць раку і трапіў у пастку. Цяпер у маскоўцаў сілаў таксама больш. Чаму б і не паўтарыць падобны фокус? 7 верасня. Астрожскі падыходзіць да Дняпра, арганізоўвае на вачах непрыяцеля дэманстратыўную пераправу ў брод часткі свайго войска. Каб прадухіліць нечаканы ўдар праціўніка, пераправу прыкрывае атрад лёгкай кавалерыі. Цямнее, у начных умовах бітвы не будзе, але гэтым разам ноч не для сну.
По загаду Астрожскага будуюцца два пантонныя масты з прасмаленых і звязаных паміж сабой пустых бочак. На працягу ночы праз масты і ўброд перапраўлена ўсё войска, уключаючы цяжкую кавалерыю, пяхоту і артылерыю. Выстроены баявы парадак. Цэнтр, конніца і пяхота з агнестрэльнай зброі, прыкрытая павезнікамі, і частка гармат. Тут галоўная сіла за прафесійнымі жаўнерамі, наёмнікамі. Канстанцін Астрожскі заняў месца ў цэнтры, узначаліўшы адзін з конных гуфаў пад яго ўласным сцягам. Левае крыло – польская конніца. Правае крыло – конніца ВКЛ. Пяхотнікі таксама размешчаны на флангах з задачай не дазволіць праціўніку абыйсці і ударыць з тылу. Галоўным сюрпрызам для маскавітаў павінна стаць агнявая засада. Некалькі палявых гармат, фельдшлангаў і вялікае падраздзяленне драбаў, узброеных агнепальнай зброяй, схаванае ў ельніку на правым фланзе. Над шыхтамі нашых ваяроў дамінуе чырвона-белая гама, але прысутнічаюць і іншыя колеры. Лунае сцяг Вялікага княства літоўскага з пагоней і ваявай багародзіцы, баявы сцяг войска ВКЛ, чырвонае палотнішча з пагоней, белы сцяг з чырвоным шасціканцовым крыжам, сцяг Вялікага гетмана, блакітнае палотнішча з пагоней на адным баку і выявай святога Станіслава на іншым, безліч трохкутных сцяжкоў белага колеру з чырвоным крыжам святога Юрыя, прымацаваных на дзідах, сцягі павятовых харугаў, штандарты магнатаў з фамільнымі гербамі. Над падраздзяленнямі палякаў чырвоны штандарт з выявай белага арла. Баявы парадак маскоўскага войска не адрозніваецца арыгінальнасцю. Чаляднін пашыхтаваў сваіх ратнікаў у традыцыйнай маскоўскай манеры трыма расцягнутымі лініямі. У першай лініі до 4 км па фронту, у цэнтры перадавы полк, злева полк левай рукі, справа полк правай рукі. У другой лініі па цэнтру стаіць вялікі полк на чале з Іванам Чаляднінам. У трэцяй лініі старажавы полк, у тыле абоз, які складаецца з вялікай колькасці вазоў, намёту, запасных коней. Над галовамі ваяроў маскоўскага войска лунаюць збольшага чырвоныя сцягі з выявамі ліка Хрыста і Багародзіцы. Верагодны план Чаляднина – выкарыстаць сваю колькасную перавагу ударамі конных левай і правай груповак, ахапіць флангі праціўніка, зайсці ў тыл, знішчыць масты ударам цэнтральнай групоўкі, скінуць праціўніка ў Дняпро. Паводле ўспамінаў Сігізмунда Герберштейна, калі да ваяводы Чаляднина звярнуліся іншыя военачальнікі з прапановай атакаваць войска Астрожскага яшчэ на беразе, калі тое не пераправілася цалкам і не пачало шыхтавацца ў баявы парадкі, Чаляднін на гэта адказаў, цытата, «Пачакаем, пакуль сюды пяройдзе ўсё войска. Мы валодаем дастаткова вялікімі сіламі і без цяжкасцей зможам яго перамагчы, акружыць і пагнаць да Масквы як быдла, а пасля перамогі зоймем усю Літву». А 9 гадзіне раніцы 8 верасня абодва бакі скончылі шыхтаванне і гатовыя да бітвы. Адслужаны малебны за перамогу. Захаваліся словы Канстанціна Астрожскага, якія ён прамовіў перад сваімі ваярамі пасля набажэнства. «Цяпер будьце мужамі! Няхай кожны адновіць дзельнасць, бо шэрагі непрыяцеля ўжо паблыталіся. На нашым баку стаіць сам Бог і аддае нам з неба абарону». Найбольш нецярпелівыя шляхцічы удзельнічаюць у паядынках, традыцыйных на той час двубоях, якія называліся гарцаваннем. Праліваецца першая кроў. Бліжэй да полудня заўважны рух на правым крыле маскоўскага войска. Грымяць бубны, выюць трубы і завязваецца сеча. Ваявода Булгакаў голіца без каманды галоўнага ваяводы Чаляднина самавольна пачынае атаку. Абсыпаўшы праціўніка градам стрэл, ён кідае свой полк правай рукі на польскія харугвы. Мэта выйсці ў тыл войску Астрожскага, напэўна разлічваў, што стане галоўным героем бітвы. Сілы ў Булгакава голіцы сур'ёзныя. Сучаснікі пісалі пра 12 тысяч ваяроў яго палку. Пакуль ідзе бой на нашым левым фланзе, іншыя сілы маскавіту стаяць у бяздзейнасці. Напэўна, гэта была помста пакрыўджанага Чаляднина. Астрожскі рызыкуе. Ён паслабляе свой цэнтр і кідае на дапамогу левому крылу конны гуф, які б'е ратнікаў Булгакава голіцы ў бок. Праціўнік вымушаны адступіць. У наступленні пераходзяць галоўныя маскоўскія сілы. Яны імкліва рушаць з узнятымі сцягамі пад гукі 500 трубаў. Але іх правы фланг маўчыць. Сілы палка правай рукі расцярушаны. Патрэбны час, каб пашыхтаваць іх да новай атакі.
А можа і спецыяльна Булгака ў голіцы не спяшаецца падтрымаць агульнае наступленне сваіх суайчыннікаў. Такая вось помста, шо ледніну. Бой працягваецца. У цэнтры залпы рушніц і палявых гармат. Драбы вытрымліваюць першы удар. Стрэлы трапныя. Ядром гарматы забівае ваяводу перадавога палка князя Івана Цёмку Растоўскага. Атака маскавіта ў цэнтры адбіта. Тым часам адбываюцца вырашальныя падзеі на нашым правым флангу. Там, дзе ліцвінская частка войска, якой камандуе Юрый Радзівіл. Нашы ваяры сустракаюць ворага са звыклым баявым клічам: «Багародзіца, дапамажы!» Але зацятай сечы не атрымліваецца. Пасля кароткага бою харугвы лёгкай конніцы ліцвінаў разварачваюцца і пачынаюць хутка адступаць. Маскавіты лікуюць. Яшчэ трохі яны канчаткова знішчаць фланг праціўніка і выйдуць у тыл. Полк левай рукі ўцягваецца ў пераслед, але нечакана для сябе трапляе ў агнявую засаду. Вузкае месца паміж ярамі і ельнікам не дае магчымасці манеўра. Ядры і кулі з залпамі фельдшлангаў і рушніц б'юць у фланг атакуючых маскоўцаў. Узнікае паніка, арганізаванага адступлення ў іх не атрымліваецца. Ва ўцёкі кідаецца ўсё левае крыло маскоўцаў, затым іх цэнтр. Сваімі ж конямі змінаецца старажавы полк, а на плячах у іх ужо сядзяць харугвы ліцвінскай лёгкай конніцы. Астрожскі кідае ў бок сілы па ўсім фронте. Цяжка ўзброеная кавалерыя з доўгімі дзідамі змятае ўсё на сваім шляху. Маскоўцы прыціснутыя да забалочанага рэчышча крапіўны. Многія знаходзяць там сваю пагібель. Загнаныя на крутыя схілы ракі дзясяткі маскоўскіх князёў і ваяводаў, а таксама іх ратнікі, складваюць зброю. Яны выбіраюць палон. Рэшту маскоўскага войска, якая здолела пераправіцца праз раку, пераследуюць да цямна. Як напісаў пра лёс ваяроў маскоўскага войска Мікалай Карамзін у сваёй працы «Історія государства расійскага». Гналі, рэзалі, тапілі іх у Дняпры і крапіўні, целамі ўсеялі палі паміж Оршы і Дубровнай. Мы страцілі 30 тысяч воінаў, ноч і лясы выратавалі астатніх. На другі дзень пасля бітвы агаломшаны маскоўскі князь Васіль III пакідае Смаленск і вяртаецца ў Маскву. Такіх разгромаў у войскі маскоўскага княства ў войнах супраць ВКЛ яшчэ не ведалі. Пасля перамогі Канстанцін Астрожскі застаецца са сваім войскам пад Оршай. Чаму не рушыў на плячах уцякаючага ворага да Смаленска? Не ведаю. Напэўна, лічыў, што варта дачакацца падмацавання. Тых 4000 ваяроў, што засталіся ў лагеры пад Барысава, побач з Гімонтам старым. А можа быў упэўнены, што цяпер жыхары Смаленска самі адкрыюць яму браму горада і выйдуць насустрач з хлебам солю. Захоплена шмат трафеяў. Самае каштоўнае – гэта маскоўскія ваяводы і князі. На наступны дзень пасля бітвы пераможцы святкуюць свой трыумф. Адслужаны малебны ў гонар Святой Троіцы і ў хвалу Господа Бога. Астрожскі арганізовае урачысты абед, на які прыводзяць палонных маскоўскіх ваяводаў. Пра страты праціўніка лічбы сустракаюцца розныя. Я ўжо даваў цытату Мікалая Карамзіна пра 30 тысяч забітых. Пішуць, што загінула палова войска. Ну, калі браць афіцыйную лічбу 80 тысяч, то атрымліваецца загінула 40 тысяч. Ну, як бы там ні было. Але страты былі адчувальныя. Хроніка літоўская і жамойцкая лічбаў не давала, але паведаміла. Усю Маскву на галаву пабілі і найстарэйшых ваяводаў іхніх паймалі. Даволі вялікім быў і захоплены палон. Пра страты войска Астрожскага звесткі, якія захаваліся, на маю думку, напэўна, тычацца польскіх харугаў, тых, што біліся з маскоўскім палком правай рукі. Ну, афіцыйныя лічбы, якія маем. Загінула 4 паны і знатныя шляхцічы, а простых воінаў болей за 400 чалавек. Вось неяк так. Што ў выніку? Асноўнае войска праціўніка разгромлена. Адваяваныя Дубровна, Мсціслаў, Крычаў. Аднак не атрымалася вярнуць Смаленск. Канстанцін Астрожскі не выкарыстаў магчымасці сваёй лёгкай конніцы і татарскіх атрадаў для пераследу разбітага праціўніка. Марш войскаў Астрожскага да аддаленага ад Оршы на 120 км Смаленска атрымаўся занадта доўгі. Тым самым была страчана магчымасць заспець праціўніка знянацку. Але пра аршанскі трыумф не забыліся. Праз 3 месяцы пасля аршанскай бітвы 3 снежня 1514 года найвялікшы гетман літоўскі Канстанцін Іванавіч Астрожскі ганарова уязджае ў сталіцу вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага, дзе яго вітае Жыгімон стары. Астрожскі
уязджае на коней у Вільню праз вострую браму нядаўна пабудаваных гарадскіх муроў на чале сваіх харугваў з трафеямі на вазах і палоннымі. Пазней у гонар перамогі пад Оршай на сродкі астрожскага у Вільні будуць перабудаваны ў камні дзве праваслаўныя царквы, адна з якіх, царква Святой Троіцы, захавалася да нашага часу, і багаслужэнні цяпер там вядуцца на ўкраінскай і беларускай мовах. Бітва пад Оршай стала вядомай ва ўсёй Еўропе. Вялікі князь і кароль Жыгімон Стары асабістымі лістамі паведаміў пра гэту вялікую перамогу еўрапейскім манархам і папе рымскаму. Верагодна, каб падкрэсліць значнасць перамогі, і былі завышаны лічбы. Горад Рым выказаў сваю радасць феєверкамі, выбухамі гарматаў ды іншымі знакамі прыхільнасці. Трэба адзначыць, што перамога пад Оршай была прадстаўлена Рыму як перамога над схізматыкамі, ворагамі рымскага касцёла. Палітыка. Святкаванне аршанскай перамогі прайшло, а вайна, на жаль, працягвалася яшчэ доўгія 8 гадоў і скончылася для ВКЛ стратамі тэрыторыі. І галоўнай стратай стаў Смаленск. Тым не менш, значэнне аршанскай перамогі найвялікшае, як у маральна-псіхалагічным плане, так і ў стратэгічным. Татальнае прасоўванне маскоўскіх войскаў у глыб нашых земляў спынілася, і яны былі вымушаны абмежавацца спусташальнымі рэйдамі. Калі б вынікі аршанскай бітвы былі адваротныя, то напэўна, што адным смаленскам маскоўскі князь бы не задаволіўся. Дарэчы, тыя межы паміж вялікім княствам літоўскім і маскоўскай дзяржавай, якія ўтварыліся пасля заканчэння гэтай 10-гадовай вайны, да нашага часу амаль не змяніліся. Зараз гэта дзяржаўная мяжа паміж Рэспублікай Беларусь і Расійскай Федэрацыяй. Разглядаючы аршанскую бітву з пункта гледжання развіцця вайсковага майстэрства, адзначу наступнае. Для свайго часу гэта бітва стала шмат у чым наватарскай. Тут упершыню ў палявой бітве паспяхова паўзаемадзейнічалі пяхота, конніца, артылерыя. Пра ролю артылерыі. Падчас бітвы пад Оршай магчымасць адносна хутка перамяшчаць гарматы з'явілася дзякуючы лафетам з коламі. Колькасць гармат у бітве не была вялікай, але стральба жалезнымі ядрамі па скучаных сілах праціўніка прынесла плён. Нават калі ядры не дасягалі цэлі, то гучныя выбухі гармат пужалі і збівалі з тэмпа і коней праціўніка і ціснулі маральна на тых, хто сядзеў верхам. Пра ролю пяхоты. Па меркаванні беларускага гісторыка Алеся Казакова, вырашальны ўнёсак у агульную перамогу пад Оршай зрабіла менавіта пяхота, узброеная агнепальнай зброяй. Для мяне, як пяхотнага афіцэра, гэта гіпотэза выклікае гонар. Нашы драбы мелі на ўзбраенні каля 2100 ручніц, на захадзе іх назвалі аркебузамі. Пра тое, што дзякуючы трапнаму агню пехацінцаў былі нанесены вялікія страты непрыяцелю, напісалі многія храністы. І агнявая засада пад знішчальны агонь, якой трапілі маскоўскія войскі на нашым правым фланзе, прынесла вынік не столькі дзякуючы агню гармат, там сярэдняя хуткасць стральбы 4-5 стрэлаў на гадзіну, а менавіта дзякуючы эфектыўным залпам пехацінцаў. Тым больш, што атрымалася заспець ворага ў цесным месцы, знянацку і на блізкай адлегласці. Тут трэба адзначыць, што першая чвэрць 16-го стагоддзя стала перыядам паспяховых эксперыментаў з масавым прымяненнем у палявых бітвах ручной агнепальнай зброі. Таленавіты ваеначальнік Константин Іванович Астрожскі добра адчуў гэты момант. Дарэчы, захавалася цытата Астрожскага, які сказаў, што перамога пад Оршай залежала ад пешых. Некалькі слоў пра нацыянальны склад войска, якое перамагло пад Оршай. Якія толькі інтэрпрэтацыі назвы не сустракаюцца ў хроніках, гістарычных працах і публікацыях. Літоўска-польскае войска. Дарэчы, я выкарыстоўваю менавіта гэты прыметнік. Польска-літоўскае войска. Польскае войска. Саюзнае войска. Войска ВКЛ, узмоцненае палякамі. Літоўскае войска. Ліцвінскае войска. Што тут трэба адзначыць? Войска не было монанацыянальным. Тым больш прывязваць яго да польскай кароны, як гэта безапеляцыйна робяць некаторыя польскія і расійскія гісторыкі, таксама не варта. У першую чаргу гэта было войска ВКЛ,
аснову якога складала паспалітае рушэнне, сабранае на беларуска-літоўскіх і жамойцкіх землях. Лагічна, што камандаваў гэтым войскам найвышэйшы гетман ВКЛ Канстанцін Астрожскі. Польскія і іншыя замежныя кантынгенты выкарыстоўваліся ў якасці наёмнікаў і ваявалі збольшага за грошы вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага. Які народ галоўны спадкаемца аршанскага трыумфа? Лічу, што славу пераможцаў нараўне заслугоўваюць і беларусы, і палякі, і сучасныя літоўцы, і ўкраінцы. Усе яны маюць поўнае права уключаць гэту перамогу ў свой нацыянальны наратыў і ганарыцца ёю. Ну, вось і разабраліся. Вы не забыліся пра апытанку для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам? Які лёс напаткаў маскоўскага ваяводу Міхаіла Булгакава Голіцу пасля захопу яго ў літоўскі палон? А. Перайшоў на бок ВКЛ. Б. Памёр у палоне. С. Вызвалены з палону без выкупа. Д. Выкуплены за 1000 рублёў. Дарэчы, пра лёс палонных маскавітаў, захопленых у бітве пад Оршай, захаваліся некаторыя звесткі. Скажу адразу, не салодка ім было ў нашым палоне. А што яны хацелі? Прыйшлі да нас з вайной, рабавалі, нішчылі, забівалі. У гістарычнай літаратуры часта сустракаецца такі факт, што маскоўскі князь адразу адмовіўся ад сваіх былых падданых, заявіўшы, што яны для яго ўжо мёртвыя. Гэта не зусім адпавядае рэчаіснасці. Перамовы вяліся. Маскоўскі бок прапаноўваў формулу ўсіх на ўсіх. У маскоўскім палоне тым часам знаходзіліся таксама ліцвіны і палякі, захопленыя ў папярэдніх войнах. Але наш бок трымаўся іншай формулы. Аддайце нашы захопленыя гарады, у першую чаргу Смаленск, і забірайце ўсіх сваіх князёў-ваяводаў. Ну, вось тут абмеркаванні і спыняліся. Але вяртаемся да пытання пра лёс Міхаіла Булгакава-Голіцы. Так, таго самага камандзіра палка правай рукі. Яго трымалі ў Вільні. Там жа быў зняволены і Іван Чаляднін, які падчас аршанскай бітвы камандаў усімі маскоўскімі войскамі. Дык вось, Чаляднін, не вытрымаўшы выпрабаванняў нявольніка, памёр праз 7 год палону. А вось Міхаіл Булгакаў-Голіца трымаўся да канца. Ці былі яму прапановы перайсці на бок ВКЛ? Інфармацыі пра такія выпадкі не сустракаў, але не выключаю. По факту заставаўся ў зняволенні. Прайшлі 10-годдзі, і ўжо маскоўскі цар Іван Грозны прапанаваў за свабоду Булгакава-Голіцы выкуп у 1000 рублёў. Ну, прыстойная на той час сума. Але атрымаў адмову. Прайшло 38 гадоў у няволі. Можна сказаць, што Міхаіл Булгакаў-Голіца стаў ужо карэнным віленчуком. І раптам, у лютым 1552 года, яго нечакана адпускаюць. Ён быў вызвалены разам з іншым князем, Селяхоўскім. Былых нявольнікаў сустрэў на дзяржаўнай мяжы прадстаўнік маскоўскага цара. Пасадзіў на падводы і прывёз у Маскву, дзе ветэранаў аршанскай бітвы абдарылі дарагімі футрамі, дапусцілі да цалавання царскай рукі і запрасілі на вячэру. Стары Булгакаў-Голіца быў не ў стане прысутнічаць на гэтым мерапрыемстве, саслаўся на нямогласць і атрымаў у знак выключнай прыхільнасці стравы з царскага стала, ну, як цяпер кажуць, з дастаўкай на дом. Неўзабаве памёр, але паспеў нават пасядзець у баярскай думе ды сысці ў манастыр. Лічу, што гэты маскоўскі военачальнік заслугоўвае нашай павагі. Дастойны праціўнік. Вось такая гісторыя. А вызвалілі Булгакава-Голіцу без усялякіх умоваў і выкупаў. Так вырашыў кароль польскі і вялікі князь літоўскі Жыгімон II Аўгуст. Такім чынам, правільны адказ – С. Вызвалены з палону без выкупа. Што параіць вам пачытаць? Ну, напэўна, тую літаратуру, якой я карыстаўся падчас падрыхтоўкі гэтай вельмі важнай для беларусаў лекцыі. Гістарычны нарыс «Сцягі Оршы», які выйшаў у 2014 годзе ў серыі «Славутыя бітвы». Аўтар – доктар гістарычных навук Анатолі Грыцкевіч. Яго далёкі продак баярын Юхно Грыцкевіч, як сведчыць дакументы метрыкі Вялікаго княства Літоўскага, вярнуўся з аршанскай бітвы пераможцам. Тэматычны нумар навукова-папулярнага часопіса «Архе» за снежань 2014 года пад назвай
Битва под Оршай, Месца памяти и конфликт интерпретаций. Тут змешчаны артыкулы беларускіх, літоўскіх, польскіх, украінскіх, расійскіх гісторыкаў. Усяго 754 старонкі. Карацей, ёздзе пакапацца. Кніга Анатоля Тараса «Орша. 8 сентября 1514 года». Тут і пра гісторыю канфлікта, і пра бітвы, і пра спрэчкі, і значэнне бітвы, і пра памяць аб гэтай падзеі на рускай мове. Выдавецтва «Харвест», Мінск. Кніга польскага гісторыка Пётры Друджа «Бітва пад Оршай 1514 года». Чыста пра польскі погляд на падзеі, але таксама карысна азнаёміцца. Нездарма ж пераклалі на беларускую мову. Прыгожа аздоблены нумар польскага гістарычнага часопіса «Мувія векі», гавораць стагоддзі, тэма якога «Аршанская бітва». Адмыслова для нас, беларусаў, гэты спецвыпуск быў выдадзены на беларускай мове. Каму заўсёды не хапае часу на вялікія тэксты, рэкамендую два артыкулы беларускага гісторыка Алеся Казакова, надрукаваныя ў суперпапулярным беларускім часопісу «Наша гісторыя». Дарэчы, вельмі рэкамендую набываць гэты цудоўны часопіс. Не пашкадуеце. Кажу вам, як адзін з яго аўтараў. Маю гонар, што ёсць там і шэраг маіх публікацый, прысвечаных ваеннай гісторыі Беларусі. Таксама прапаную азнаёміцца з працай маладога, таленавітага расійскага гісторыка Алексея Лобіна, які на тэме Аршанскай бітвы зрабіў сабе неслабую вядомасць. Смаленская вайна. Гэта кніга выдадзена ў Маскве ў 2022 годзе, зусім новая. Дзякуючы навуковай дзейнасці Лобіна, у свой час былі перапісаны ўсе артыкулы расійскай вікіпедыі, прысвечаныя бітве пад Оршай. Цяпер там не ўсё так сумна для расіян. Дагэтуль яны стараліся нават не ўзгадваць пра тое балючае паражэнне. Зараз сітуацыя для іх змянілася. Малады расійскі гісторык, абараняючы гонар сваіх далёкіх продкаў, уступіў у сапраўдную навуковую сечу з беларускімі, украінскімі, польскімі і іншымі, як ён піша, нацыянальна арыентаванымі аўтарамі. Лобін прадставіў сваю даволі арыгінальную, але далёка не бездакорную канцэпцыю падліку войскаў, створаную на аснове некаторых архіўных крыніц, у тым ліку невядомых дагэтуль, а таксама пабудаваную з выкарыстаннем прыёмаў ваеннай лагістыкі. Гэта канцэпцыя знайшла сваіх прыхільнікаў, у тым ліку і сярод некаторых беларускіх даследчыкаў, але мае і сур'ёзныя крытычныя водгукі. Пра што нам помніць? Пра тое, што 8 верасня 1514 года у бітве пад Оршай нашы продкі здабылі адну са сваіх слаўных перамог. «Слава в Оршы ўжо не горша! Слаўся, пан Астрожскі!» Гэта апошнія радкі вядомай беларускай песні пра Аршанскую бітву. А цяпер прапаную распаволіцца пад гукі старога Ольсы і атрымаць асалоду ад цудоўных твораў беларускіх мастакоў Паўла Татарнікава, Міколы Купавы і Зміцера Шапавалова. Добывати, аці з поля, аці з лесу, поля, аці з лесу, аці з речки невялічкі, речки невялічкі, ані з поля, ані з лесу, поля, ані з лесу, тільки з речки невялічкі, речки невялічкі. Thank you.
ранку, рана пораненьку. Зышла сонейка хмарненька, сонейка хмарненька. Стали хлопцы пятигорцы, хлопцы пятигорцы. Каля речки на пригорцы, речки на пригорцы. Кучать разом самопалов, разом самопалов. Сями пятых от запалов, пятых от запалов. Бьють по соткою с гарматов, соткою с гарматов. Бьють с гарматов, ты затята, бьють, ты бьють затята. Москва стала на ракати, стала на ракати. Место воршу покидати, воршу покидати. Слава борши уже не сгорша, слава уже не сгорша. Слався, слався, князь Острожский, слався, князь Острожский. Слава борши уже не сгорша, слава уже не сгорша. Слався, слався, князь Острожский, слався, князь Острожский. Слався, слався, князь Острожский, слався, князь Острожский. Багатая белорусская земля на таленты, і не толькі вайсковыя. Я пра нашых музыкаў і мастакоў. Карыстаючыся нагодай, хачу звярнуцца да людзей, якія маюць жаданне і магчымасць падтрымаць мастака, графіка Зміцера Шаповалова, аўтара шыкоўных гравюр, малюнкаў, лінарытаў, афортаў, прысвечаных ваеннай гісторыі Беларусі. Яго творы захоўваюцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. Ён задумаў цікавы і патрэбны беларусам праект па вайсковай гісторыі ВКЛ, але аднаму не здужаць. З ім можна звязацца праз Інстаграм або Фейсбук, каардынаты перад вамі. Падрабязнасці магу распавесці ў каментарыях, а творы яго сапраўды класныя. Планую абавязкова некаторыя з іх прыдбаць для аздаблення сваёй хатняй бібліятэкі, дадаць, так бы мовіць, у яе сцены ваярскага духу. Ну вось і ўсё. Наступнай тэмай будзе вялікі гетман літоўскі Юрый Радзівіл Геркулес, той самы ваеначальнік, які біўся на нашым правым фланзе супраць маскоўцаў у бітве пад Оршай. Але вайсковых заслуг у яго хапае і без гэтай перамогі. Не прапусціце. Дзякую вам усім за ўвагу, за каментары, за падабайкі, за дапамогу. Спонсары, патроны і мецэнаты. Адзін добры чалавек падказаў мне беларускі сінонім усіх гэтых катэгорый. Фундатар. Фундатары канала ваеннай гісторыі беларускага народа. Гучыць фундаментальна. Яшчэ раз дзякую за ўвагу. Падпісвайцеся на мой канал, пішыце каментары, стаўце падабайкі. З вамі быў Віталь Чарлінскі, гонар маю. Да хуткай сустрэчы.